Сёння Украіна, заўтра Беларусь. Улёткі з такім месаджам сіне-жоўтымі і бела-чырвона-белымі сцяжкамі з'явіліся ў Беларусі на пачатку 2005 года, пасля перамогі памаранчавай рэвалюцыі ва ўкраіне. І здавалася, што вось-вось, ужо час прыйшоў. Рэвалюцыя ў Сербіі, дзе скінулі Мілошавіча, рэвалюцыя ружа ў Грузіі, калі перамог Саакашвілі, першы майдан у Кіеве. І так мела быць ва ўсёй постсавецкай прасторы. Рэжымы адыходзяць, а дэмакратыя перамагае. Як яшчэ можа быць? Але вось тое заўтра ў Беларусі чамусьці ніяк не надыходзіла. Ані паслязаўтра, ані пасля-паслязаўтра. І вось ужо цэлае пакаленне беларусаў нарадзілася, вырасла, нарадзіла сваіх дзяцей пры Лукашэнку. Яны не памятаюць нічога іншага. На мяне часам глядзелі, як на дыназаўрыху. Я памятаю незалежную Беларусь без Лукашэнкі. Я нават Савок трохі памятаю, але сёння не ён галоўная зорка нашага расповеду. А з вамі Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Некалі я ўжо распавядала пра шлях Лукашэнкі да ўлады ў 90-е, як ён зачараваў электарат, як перамагаў карупцыю, казнакрадаў, як апаненты з ім гулялі ў шахматы, а ён іх шахматнай дошкай па галаве. Паглядзіць той выпуск, як што, каб узгадаць, там цікава. А сёння я бы хацела распавесці пра сістэму Лукашэнкі, пра вось гэтага калектыўнага голема, якога ён стварыў, як так выйшла, чаму гэтая канструкцыя аказалася жывучай, ці надоўга яна будзе жывучай. У міфічнага голема ногі былі з гліны, а у гэтага нашага з чаго? Давайце разам думаць і рабіць высновы. І, канешне, падабайка, падпіска, каментар, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй, пачнем. Пасля 2020 года сімвалам лукашэнкавай сістэмы стаў сілавік. Чэл з закрытым тварам, з дубінкай, які цягае дзяўчат за валасы, заціскае рукі будаўнічай сцяжкай. Калі нават не ясна, з якой ён структуры, мус, альфа, алмаз, штосьці яшчэ, няма істотнай розніцы. То бок краінай кіруе нібыта вайсковая хунта. Але рэжым Лукашэнкі моцна адрозніваецца ад, напрыклад, лацінаамерыканскіх вайсковых дыктатураў. Там сапраўды ёсць гэтыя кланы генералаў ці палкоўнікаў у чорных акулярах, якія трымаюць усё ў сваіх руках. Там ёсць свае паняцці пра гонар мундура, традыцыі. Урэшце, там магчымыя нават мецяжы сілавікоў. А ў Беларусі чамусьці не. Дык вось чаму? Бо сапраўдны хрыбетнік сістэмы Лукашэнкі – гэта бюракратычны левіафан. Гэта чыноўнікі, прэзідэнцкая вертикаль, кадравы рэестр, кадравы рэзерв, гасударавы людзі. Гэта армія шэрых людзей у шэрых пінжаках, часам з адлівам. Яны са сваёй субкультурай, дрэс-кодам, шабашамі ў выглядзе селектарных нарадаў, папоек на працоўных месцах. І акурат гэтая бюракратычная праслойка стаіць паміж Лукашэнкам і маўклівай большасцю, электаратам. А каб электарату было весялей, бюракратам галоўны начальнік рэгулярна ладзіць публічную порку. Не справились, одену наручники, у тебя коровы все обосранные, посмотри, они же все закорели, тёлки у вас на заднем сиденье. Это цитаты, коли что. То бок, ён разносіць, а часам арыштоўвае тых чыноўнікаў, якіх сам і прызначыў. І гэта такое, напэўна, шоу. Мапет-шоу. І вось сам рытуал прыніжэння – гэта не просты спосаб камунікацыі. Гэта важна, бо гэта такі фільтр. Застаюцца тыя, хто згодныя на правілы гульні. І вось яны жывуць у страху перад заслужаным ці незаслужаным пакараннем увесь час. А сам чалавечы матэрыял, назовем гэта так, вельмі спецыфічны насамрэч. Напрыклад, 77% кіраўнікоў райвыканкаму ў Беларусі аграрый, як і сам Лукашэнка. А вось калі ў цябе іншы профіль адукацыі, то ты можаш вырасці, максімум да намесніка старшыні выканкама, і ўсё. Застацца на гэтай пасадзе на доўгія-доўгія гады, як кадравы труп. Бо ты не аграрый, ты не ведаеш, як правільна ці рабіць далгунец, і ты не п'еш рапсавы алей з гарла. Калі што, гэта не байкі, гэта рэальныя дзеянні чыноўнікаў пад зоркім вокам правадыра. Або вось, таксама прыкол. Сярод 118 кіраўнікоў раёнаў Беларусі станам на 2024 год жанчын усяго 5.
5. Сярод губернатараў, кіраўнікоў абласцей жанчын наогул няма. У вышэйшы эшалон улады за всю гісторыю пролезла ўсяго толькі некалькі. Ярмошына, стваральніца лукашэнкаўскай сістэмы выбараў двукосі. Качанова, генератар выпадковага бреда, даруйте мне гэты русізм кшталту «надо быть с народом», «надо быть ближе к народу». Словы можно пераставляць месцамі, і сэнс абсалютна не змяняецца. Ці піяршчыца Наталья Эйсмонт, гэта, напэўна, апошняя любоў Александра Егоровича, Ананіч, Чамаданова, Петкевич. А далей трэба моцна напружыцца, каб узгадаць хоць каго яшчэ. Дык вось, ці можна назваць усю гэтую чынавецкую армію Лукашэнкі карумпаванай? І так, і не. З аднаго боку, узровень карупцыі сярод нашых чыноўнікаў, напрыклад, па расійскіх мерках, заўжды быў некім такім бамжоўскім. Што такое хабар намесніку міністра надзвычайных сітуацыяў 500 баксаў? Ці хабар кіраўніку Менска 10 000 баксаў? Ну вы сур'ёзна? Чыноўнікі пры Лукашэнку карумпаваліся па-іншаму. Праз ільготныя крэдыты, кватэры, зямлю пад асабнякі, службовыя машыны, паездкі за мяжу. Хаця, дарэчы, па дакументах часта за якім-небудзь міністрам значыўся толькі садовы домік. Калісьці я трошкі папрацавала ў нацыянальным кадастравым агенцтве, так добра пасмяялася з гэтага садовага доміка. І нават садовыя домікі – гэта такія дзяржаўныя плюшкі, якія не факт, што з табой застануцца, калі ты вылеціш з гэтай сістэмы. І гэта асаблівасць яе сістэмы. Калі ты багаты карупцыянер, ты больш самастойны. А тут ты быў ніхто і застаўся ніхто. Лукашэнку не патрэбныя самастойныя чыноўнікі, бо навошта? Хай яны перабіваюцца ад хабару да хабару і дрэнна спяць па начах. Але нават на такіх невыгодных умовах чыноўнікі сталі вернай гвардыяй Лукашэнкі. Лепшы паказчык гэта гісторыі ўжо былых чыноўнікаў, якія сыходзілі ў апазіцыю. Былы міністр сельскай гаспадаркі Леонаў, генерал міліцыі міністр МУС Захаренка, міністр замежных спраў Саннікаў, былы рэктар БДУ Казулін, былы прэм'ер Чыгір. Яны не перацягвалі за сабой былых калегаў. Наадварот, яны ставалі самотнымі, нібыта пракажоннымі. Былыя калегі проста знікалі, бо ты ўжо не свой. Бо ў гэтай сістэме каардынатаў няма сяброў, ёсць толькі свае государевы людзі і не свае прыдачылі. І пры гэтым усім сістэма Лукашэнкі гэта ж не манархія, а намінальная дэмакратыя. Значыць, павінны быць выбары. І гэта ў Беларусі асобны жанр мастацтва. Калі ў беларусаў скралі выбары? Не ў 94-м годзе. Тады акурат паводле ўсіх назіральнікаў ён сапраўды чыста перамог. А вось ужо пасля, пачынаючы з рэферэндума 96-го, ён вырашыў не рызыкаваць. Для гэтага акурат і спатрэбілася Лідія Міхайлаўна Ярмошына, старшыня ЦВК і архітэктарка беларускага электаральнага цуду. Але давайте адкажам на пытанне, навошта рэжыму наогул выбары, якія і так і гэтак фальсіфікуюцца? Хай бы ён іх адмяніў. А гэта, спадарства, савецкая спадчына. Каждый, кто опускал в урны избирательные бюллетени, голосовал за дальнейший расцвет Родины, за новый подъем материального благосостояния трудящихся, за то, чтобы советское небо над всей землей было чистым і спакойным. Там же таксама былі выбары на ўсіх узроўнях прычым. І гэта быў чыста рытуальны працэс, культавае дзейства, каб паказаць дэмакратызм і народнасць. Ну, а яшчэ можна наліць людзям на выбарчых участках і прадаць беляшы. Ці сметанікі, ой, сметанікі смачныя, каб весялей было, каб нармальна было. Так вось прэзідэнцкія выбары 2001, 2006, 2010, 2015, 2020, парламенцкія выбары, мясцовыя выбары. На ўсіх узроўнях працаваў механізм фальсіфікацыі. На ранніх этапах праз падмену бюлетэняў. Таксама праз маніпуляцыі з датэрміновым галасаваннем. Недарма ж усіх бюджэтнікаў і іх сем'і заганялі на ўчасткі, каб 20% выбаршчыкаў ужо схадзілі да урны перад днём выбараў. Са студэнтамі такая ж гісторыя была. Хочаш здаць сесію ці застацца, напрыклад, у інтэрнаце, ідзі загадзя галасуй.
Мне пашанцавала, я ішла на чырвоны дыплом і жыла ў Менску, таму галасаваць магла ў асноўны дзень, не было на што ціснуць. Вось шкада. Пасля, насамрэч, усё спрасцілася. Вынікі проста пачалі маляваць, а бюлетэні паліць. Усе прычым. І вялікае пытанне, насамрэч, ці сам Лукашенка ведае сапраўдныя результаты? Калі ёсць думкі на гэтую тэму, напішыце ў каментарах. Давайте яшчэ глянем лічбы з прэзідэнцкіх выбараў. Колькі ён афіцыйна браў? 2001 год – 75,6%. 2006 – 83, 2010 – 79,6, 2015 – 83, 2020 – 80. Вы заўважылі такую акалічнасць? Усё круціцца вакол адной магічнай лічбы 80% галасоў. Чаму 80? Чаму не 70? Чаму не 65? Выглядала бы больш рэалістычна, праўда? Можа, не было б прэтэнзіяў ад АБСЕ, ад Савета Еўропы? А таму, што ў 94 годзе на першых сваіх і адзіных сапраўдных выбарах у другім туры ён набраў 80%. І далей паніжаць планку, напэўна, гэта ў яго разуменні канстатаваць страту папулярнасці. Гэта як прызнацца, што ты старэеш, а ён жа вечна малады, перспектыўны палітык. То бок, нават у сітуацыях, калі паводле сацыялогіі Лукашенка сапраўды меў большасць, як у 2006 годзе, на квалі эканамічнага росту, яму малявалі не 51%, не 60%, а менавіта плюс-мінус 80%, каб трымаць гэтую марку. Выбарчыя камісіі – гэта проста самадастатковы мастацкі твор. 70% чальцоў камісіяў, дарэчы, жанчыны. Як правіла, гэта школьныя настаўніцы. Ці не самы насамрэч прыніжаны, бяспраўны ў Беларусі клас людзей, які цягне гэту лямку ад заробку да заробку. Мне дагэтуль часам сняцца начныя жахі, што я альбо вучуся ў школе, альбо працую настаўніцай у дзяржаўнай школе. Добра яшчэ, што на час маёй працы выбараў там ніякіх не было, не прыпалі ніякія выбары. А вось апазіцыі ў тых камісіях няма. У 2015 годзе прадстаўніцтва апазіцыйных партыяў у 152 тэрытарыяльных выбарчых камісіях складала 0,5%, а ў 6080 участковых камісіях, якія сядзяць на участках непасрэдна, 0,46. Крута, праўда? А да чальцоў камісіяў яшчэ армія падабраных назіральнікаў, якія маюць талент не заўважаць парушэнні. То бок, усё стэрыльна і мыш не праскочыць. Ну а далей, па формуле, якую агучыў таварыш Сталін яшчэ ў 1923 годзе. Не важна, хто як галасуе, важна, хто лічыць. У нашым выпадку важна, хто малюе. Чым наогул небяспечныя скрадзеныя выбары? Чым гэта пагражае ў далёкай перспектыве? Справа ў тым, што на выбарах прэзідэнцкіх, парламенцкіх, мясцовых грамадства як бы глядзіцца ў люстэрка. Хто мы? Хто нас прадстаўляе? Хто ёсць хто ў палітыцы? А ў люстэрку праз доўгія гады той самы партрэт. То бок люстэрка па факце няма. Ёсць намаляваны камін папы Карла, як у казцы пра Бураціна. І грамадства па выніку дэградуе. Асаблівасць беларускай сістэмы яшчэ і ў тым, што сапраўднай праверкай для рэжыму у адрозненні ад нармальных дэмакратычных краінаў заўжды была не колькасць прагаласаваўшых за ці супраць, а колькасць і рашучасць тых, хто выходзіў пасля на вуліцу на пратэст. І гэтых людзей ад году да году, ажно да выбуху 2020 года ставала ўсё меней. Чаму так? Зараз патлумачу. У 1994 годзе ў Беларусі было 3 з лішкам дзесяткі палітычных партыяў. Парламенцкае жыццё віравала, паседжанні парламента яшчэ трансляваліся па тэлебачанні і радыё, бо там былі спрэчкі, дэбаты, жыццё. Беларускі народны фронт, БНФ, Аб'яднаная грамадзянская партыя, сацыял-дэмакратычная грамада, партыя зялёных, партыя жанчын, аграрная партыя, сацыял-спартыўная партыя. Але, як вядома, поспех аб'ядноўвае, а няўдачы раз'ядноўваюць. Ну і сама палітыка магчымая толькі тады, калі ёсць парламентарызм, калі ўваход у палітыку дапускае сацыяльны ліфт уверх, а не ліфт
у турму ці ў эміграцыю, ці на могілкі. Лукашенко раз за разам прасеиваў парламент, каб там не засталося па выніку нічога жывога. Апошняя з магікан гэта парламенцкая група «Рэспубліка» на чале з пакойным генералам Фроловым на пачатку нулявых. А пасля ўсё. Ціша. Але яшчэ да гэтага рэжым паказаў, што з табой будзе, калі ты прэтэндуеш на ўладу. 1999 год, выкраданне Віктара Ганчара, Юрыя Захаранкі, Анатолія Красоўскага, дзіўная смерць Геннадзя Карпенкі, насамрэч вельмі верагодна, што гэта было атручванне. Апазіцыя была абезгалоўленая, Пазняк на той момант ужо быў на эміграцыі. На выбары 2001-го адзіным кандыдатам ад апазіцыі пайшоў абсалютна шэры лідар прафсаюзаў Уладзімір Ганчарак. Вы яго, хутчэй за ўсё, нават і не памятаеце. Лукашэнку тады, у 2001 годзе, неверагодна пашчасціла. Увесь свет сачыў не за выбарамі ў Беларусі, а за атакай на вежы-блізняту ЗША 11 верасня 2001 года. У 2006 годзе, калі супраць Лукашэнкі пайшоў Александр Міленкевіч і былы рэктар БДУ Казулін, Лукашенко зноў іх перайграў, бо гэтыя сытыя альбо мядовыя, як тады казалі, гады. За расійскія грошы ён пацягнуў эканоміку, і народ пачаў прыбарахляцца нерухомасцю, там, я не ведаю, тэлевізорамі, усім па 500. І навошта пратэставаць? Хай апазіцыя з Лукашэнкам ваюе, мы ж не пры чым, нам галоўна, каб было спакойна. У 2010 годзе супраць Лукашэнкі пайшла цэлая кагорта кандыдатаў. Усё скончылася пабоішчам на плошчы Незалежнасці. Але калі кандыдатаў шмат, неясна, хто з іх галоўны, хто здраднік. Асабліва, калі можна ўсіх запакаваць у турму ў дзень выбараў, а саму гэтую справу прадаць маўклівай большасці як спробу дзяржперавароту з боку польскіх і нямецкіх спецслужбаў. У 2015 годзе там было яшчэ цікавей. Прэзідэнцкія выбары праходзілі неўзабаве пасля агрэсіі Расіі супраць Украіны. Таму Лукашенко выстаўляў сябе патрыётам, абаронцам незалежнасці, адзіным гарантам міру і спакою. Карацей, як шмат разоў казаў Александр Федута, за Лукашэнку чэрці моляцца, яму шчасціць. Апазіцыя тым часам непазбежна маргіналізавалася. Гэта не ў крыўду сказана, проста, напэўна, я канстатую факт. Партыі без доступу да ўлады стаюць палітычнымі клубамі, дысідэнцкімі гурткамі альбо таемнымі таварыствамі святых пасіянарыяў. Яны не маглі быць шматлікімі, бо калі ты ў апазіцыі, ты проста вылятаеш з жыцця. Цябе выкінуць з вучобы, з працы, адціснуць бізнес, можа быць, прыйдзецца пасядзець. Таму не дзіўна, што на выбары розных узроўняў ад апазіцыйных партыяў ішлі тыя, каму не было чаго губляць. Моладзь без біяграфіі, беспрацоўныя пенсіянеры. Адкуль ты выганіш пенсіянера? Віталь Сініцкі, светлай памяці, сфармуляваў цікавы тэрмін для рэжыму Лукашэнкі – прэвентыўны аўтарытарызм. Гэта калі рэжым б'е на апярэджванне, заўжды. Нават калі няма ў тым пякучай патрэбы. Апазіцыйныя партыі з часам усё больш нагадвалі НДА. Калі выбары, то трэба не перамагчы, але адпрацаваць гэтую кампанію. Калі мітынг, то трэба выйсці, парабіць фотак, а пасля пайсці па дамах. Самае смешнае, што гарачыя галовы астуджалі найперш не менты, а самі некаторыя апазіцыйныя дзеячы, аб'яўляючы правакатарамі, напрыклад. Бо калі народ на мітынгу раптам перакрые праезжую частку, адказваць будуць не людзі, а арганізатар мітынга, які-небудзь партыйны дзеяч. А навошта яму праблемы? Яму яшчэ парламенцкую кампанію адпрацаваць. А свайго рупара ў выглядзе ТВ у апазіцыі не было. Ні дзяржаўных каналаў увогуле не было. Значыць, да эпохі масавага інтэрнэту не было належнага каналу камунікацыі з грамадствам. А ўзгадайце канец 90-х і нулявыя, калі цябе няма на телеку, цябе наогул няма. А вось хто быў у телеку? Правільна, ён. Он, батька, главный, он сам. Первый. Колькі эвфемізмаў было створана беларускай прапагандай, каб не казаць слова Лукашенка. Як такі Волдеморт, той, каго нельга называць. І гэта вельмі цікавы феномен Беларусі. Пры адсутнасці якой-кольвек ідэалогіі апарат прапаганды працаваў з 90-х гадоў як гадзіннік. А што ж піярыць, калі няма ідэалогіі?
Яго, аднаго чалавека, на якім усё трымаецца. Наш прэзідэнт краіны сіла, ён гаспадар, палітык свяціла, правіць краінай, як бацька ў сям'і. То ён на ферме, то на ралі. Ён і палітык, ён і спартсмен, мудрасцю славіцца наш прэзідэнт. На стражы міру заўсёды стаіць, беларусам спакойна за бацькам жыць. Заўважце, у Лукашэнкі ніколі не было сапраўднай партыі, як КПСС, напрыклад, ці «Единая Россия» у Путина. І да ўлады ён прыйшоў без партыі. Ну вот видишь, коммунистом хочешь, чтобы президент был, а ты кричишь, чтобы я был социал-демократом, а этот хочет, чтобы я был БНФовцем. Да кем же мне быть? А я не хочу быть ни в какой партии. Хочу быть нормальным человеком. Чаму? Бо партыя нараджае канкурэнтаў. Якая б ні была косная та КПСС, але там быў нейкі кансэнсус калектыва, не адной асобы, бо людзі, яны ж смяротныя, праўда? І пасля Брэжнева прыходзіць нейкі там Андропаў, Чарненка. А тут ніхто не мае права прыходзіць. Ёсць толькі Лукашенка і яго адносіны з народам, з маўклівай большасцю. Нават незалежнасць Беларусі зараз адлічваюць у афіцыйным дыскурсе не з 91-го, а з 94-го году, з моманту перамогі Лукашэнкі на першых выбарах. Да яго і незалежнасці, напэўна, не было. І Беларусі, напэўна, увогуле не было таксама. Кіруючую партыю замяніла сям'я і блізкія да сям'і людзі. Хаця вялікае пытанне насамрэч, ці ёсць у Лукашэнкі сапраўды блізкія людзі. У інтэрв'ю некалі ён заявіў, што сяброў ва ўладзе ў яго няма. А хто быў, 2-3 чалавекі, маўляў, адсядзелі ў турме і займаюцца сваімі справамі. Возьмем першую каманду Лукашэнкі з 94-го года. З іх не засталося нікога, апроч Віктара Шэймана. Усе астатнія – Федута, Ганчар, Лябедзька, Цапкала – яны сышлі ў апазіцыю, пасядзелі па турмах, а Ганчар заплаціў за здраду жыццём. Булахаў памёр у 46 гадоў. Цеценкоў, які рэзаў на шматкі чырвона-белы сцяг, адышоў ад справаў і з'ехаў у Маскву. Ну і ўсё. Лукашенка сапраўды самотны ў палітыцы. Але давайте вернемся да ідэалогіі. Чаму б не прыдумаць нейкую такую ідэалогію, якая б цэментавала твой рэжым на вякі? Была бы класная тэма. У тым і хітрасць. На вякі насамрэч не трэба. Трэба тут і зараз. Таму замест ідэалогіі маўклівай большасці прадавалі дасягненні ў сельскай гаспадарцы, церебленне долгунца, поспехі ў спорце, аграгарадкі, у якіх ніхто не хацеў жыць чамусьці, 4 дзесяткі лядовых палацаў, дзе не было каму граць. Бо навошта у Пружанах з насельніцтвам 13 000 чалавек лядовы палац? Калі вы ведаеце, то напішыце, калі ласка, мы пачытаем. Зрэшты, за нон-стоп будаўніцтвам лядовых палацаў і трактароў можна было хаваць, як за шырмай, напрыклад, інфляцыю. Ну і што ў 2000 годзе з рублёў зрэзалі адразу 3 нулі, а ў 2016 4 нулі. Ну і што колькасць насельніцтва памяншаецца, а колькасць ЛТП павялічваецца. Я нагадаю, што ў 2014 годзе Беларусь трапіла на першае месца ў справаздачы Сусветнай арганізацыі аховы здароўя як самая п'ючая краіна не толькі ў Еўропе, але і ў свеце. 17,5 літраў чыстага спірту на душу насельніцтва на год. Навошта такой краіне ідэалогія, праўда ж? І гэта добра кладзецца ў тэзу пра тое, што аўтарытарнаму рэжыму не патрэбнае мабілізаванае грамадства. Наадварот, патрэбна дэмабілізаванае, якое палітыкай не інтарэсуецца. То бок, не гледзячы на палітінфармацыю, пасаду ідэолагаў на прадпрыемствах, Лукашэнку было выгодна, каб людзі ў палітыку не лезлі, бо ён адзіны палітык, і ён сам нясе гэты хрустальны сасуд беларускай государственнасці. А вы ўсе не думайце пра гэта. Гэта не вашае. Вашае гэта раздзявацца і работаць. Гэта цытата, калі што, яе на мерчы Лукашэнкі нават друкуюць. І толькі калі аўтарытарызм пачаў эвалюцыянаваць у таталітарызм, квазі-ідэалогія ўсё ж спатрэбілася. Вайна, геноцид народа, любімую не аддаюць, духоўная місія, вось гэта вось усё. Хаця, што там атрымалася, глядзіце самі.
Вось асноўныя тэзісы ідэалогіі, якія вымучыў, я не магу іншага слова падабраць, сябе цэлы дырэктар Інстытута гісторыі Даніловіч у 2018 годзе. Слухайце. Сацыяльная роўнасць і справядлівасць, рух грамадства да прававой дзяржавы, персаніфікацыя вярхоўнай улады, прамое нарадаўладдзе, развіццё навукі і адукацыі, палітычная пераемнасць і эвалюцыйнасць. Вы хоць што-небудзь запомнілі з гэтага? Апроч прамога нарадаўладдзя. Господі, што гэта? Карацей, на мой погляд, гэта набор словаў, фіг поймі што. Хаця, можа быць, я памыляюся, напішыце ў каментарах. А мы, нарэшце, пераходзім да ключавога героя гэтай гісторыі, да Расіі. Якая тут яе роля? Сябры і сяброўкі! Калі вы хочаце, каб нашае відэо ўбачыла як мага большая колькасць людзей, то мы чакаем на вашу падабайку, падпіску і каментар. І донат, канешне. Калі вы не ў Беларусі, для вас гэта бяспечна. Дзякуй і працягваем. Ёсць такая тэза, маўляў, Лукашенка ад пачатку і да канца расійскі праект. Расія яго прыдумала, Расія яго корміць, поіць, выкарыстоўвае. А тут, як мне ўсё ж такі здаецца, не ўсё так проста. У 2015 годзе міністр замежных справаў ужо пакойны на сённяшні момант Уладзімір Макей сфармуляваў такую ідэальную карцінку для Беларусі па знешнім гандлі. 30% з Расіяй, 30 з Захадам, 30 з краінамі так званай дальняй дугі. Гэта і Кітай, і Венесуэла, і Куба, і гэтак далей. Калі перанесці гэтую схему з эканомікі на палітыку наогул, то вось яна, ідэальная схема Лукашэнкі. Балансаваць між усходам і захадам, дамаўляцца з усімі. Але з умовай цярпіце мяне такім, які я ёсць. Змірыцесь. А што ж Расія? Сапраўды, Лукашенка зайшоў у палітыку на прарасійскай тэме і настальгіі па СССР. Але як палітык-папуліст ён арыентаваўся на кан'юнктуру. То бок, каб беларусы масава размаўлялі па-беларуску і насілі вышыванкі, ён бы, вельмі верагодна, таксама насіў вышыванку і гаварыў бы па-беларуску. Але расклад тады быў іншы. Беларусы былі зрусіфікаваныя і баяліся рынкавых рэформаў. Вось ён і даў тое, што хацелі людзі ў чэргах, на вуліцах. У інтэграцыю з Расіяй ён залез таму, што не бачыў у ельцынскай Расіі для сябе небяспекі. Ён не бачыў небяспекі ў самім Ельцыне, які патроху аддаваў канцы і вырашаў зусім іншыя задачы. А Ельцыну Лукашенка быў патрэбны, каб ратаваць свой імідж віноўніка распаду СССР. Маўляў, вось Беларусь з намі. Значыць, можна забраць галасы ў Зюганова. Тады акурат у канцы 90-х былі заключаны ўсе важныя пагадненні па адзінай дзяржаве, па мяжы, па вайсковым, эканамічным супрацоўніцтве. А вось калі прыйшоў Пуцін і прапанаваў аддзяляць мух ад котлет, а Беларусі ўвайсці ў РФ 6 абласцямі ці губернямі, Лукашенку, напэўна, стала страшна. І ў той момант, ад пачатку нулявых, у яго рыторыцы з'явіліся словы «суверэнітэт», «незалежнасць», «квітнеючая Беларусь». Але Расія ўжо нібы ключавы партнёр. Як быць? Балансаваць. З перапынкамі на газавыя войны ў 2004, 2007, 2010, 16-17, якія суправаджаліся яшчэ інфармацыйнымі атакамі на, падаецца, бліжэйшага саюзніка, як той серыял «Хросны бацька» у 2010-м. Адносіны Лукашэнкі з Масквой, насамрэч, нагадваюць шизофрэнію. Расія – ключавы партнёр і галоўная пагроза адначасова. А сам ён аказаўся ў пастцы. Эканоміка завязаная на Расію. Большасць сілавікоў на высокіх пасадах маюць за плячыма расійскія вайсковыя ВНУ. Краіна ўшчэнт зрусіфікаваная. Нават праваслаўная царква – гэта структурная адзінка маскоўскага патрыархату без аніякага намёка на аўтакефалію. Масква – гэта галоўны сябар і галоўны начны кашмар. А куды яму яшчэ ісці? Праекты па нафтавым бізнесе з Венесуэлай? Фантазіі на тэму Гомсельмаш, Індія, фінансавыя справы з В'етнамам ці з Эквадорам. Яны не давалі, не маглі даць нармальнага прафіта.
Вялікія надзеі на Кітай былі, пэўна, апошняй спробай выкруціцца з гэтай дылемы Расія-Захад. А нафты сваёй жа у нас няма, як у якога-небудзь Кадафі. Ты не самастойны. Але самае цікавае ў гэтай гісторыі, ведаеце што? Лукашенка ніколі не быў прынцыповым антыамерыканістам ці антызаходнікам. Яго міньёны маглі паліваць Захад брудам колькі заўгодна. Ён і сам мог выказацца, але прынцыповым праціўнікам Захада, як Чавес, Хусейн ці Кастра, ён ніколі не быў, бо ён чалавек інтарэса, выгады, а не прынцыпаў. І адзінае, што яму перашкаджае сябраваць з Захадам, гэта прынцыпы Захада. Правы чалавека, свабодныя выбары, свабодныя СМІ, вось гэты вось пакет, які патрабуе Захад, каб з табой размаўляць. І калі б раптам Захад проста забіў бы на гэта ўсё, я амаль упэўненая, Лукашенка вельмі хутка знайшоў бы там сваіх саюзнікаў. Хаця, слухайце, можа быць, яшчэ і знойдзе, а? Напішыце ў каментарах. Што ж па выніку стварыў Лукашенка за больш як 30 гадоў кіравання? Ён стварыў голема. Дзяржаўны механізм, які спрабуе падмяніць сабой народ і краіну. Таму ў Беларусі ўсяго па два сцягі, 2 мовы, 2 гісторыі, нават саюзы пісьменнікаў ці ветэранаў Афганістана заўжды ўсяго было па 2, бо адзін абавязкова будзе за Лукашэнку, другі супраць. То бок вынік – гэта 2 народы з рознымі культурнымі кодамі. Так выходзіць. Адзін – гэта государевы людзі з сантыментам па СССР, з расійскай культурнай прапіскай, якія чакаюць ад дзяржавы сацыяльных падачак, гатовыя, калі трэба маўчаць, калі трэба галасаваць. А іншы – гэта ўнутрана свабодныя людзі, гатовыя канкураваць, размаўляць, працаваць, разлічваць на сябе. І вось гэты раскол на 2 лагеры – гэта насамрэч страшная штука, бо яна падводзіць да сітуацыі халоднай грамадзянскай вайны. А што калі не халоднай? Дарэчы, пры ўсіх гэтых бясконцых парадах, мундзірах, медалях сістэма Лукашэнкі акурат на вайну і не заточаная, гэта не Расія. Яго сістэма – гэта пра мірны час. Ніякія старшыні райвыканкамаў ці сакратары Белай Русі ў акопы ніколі не палезуць. Гэта іх самы страшны страх. Ну і сам Лукашенка, напэўна, добра гэта разумее. Проста не кажа ўслых. Безумоўна, гэтая гісторыя яшчэ для нас не скончаная. А як яна скончыцца? Як яна можа скончыцца? Стане Беларусь Туркменіяй на доўгія гады? Стане яна 6 губернямі Расіі? Ці стане самой сабой? А якім чынам? Напішыце ў каментарах, калі вам гэта бяспечна. Там мы і сустрэнемся. А на сёння развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.